сябры! Ух ты! Привітання, Юзік! Привітання усім, хто сьогодні з нами у весёлым садку! Привітання, пан директор! Парам-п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 ам! Рады бачыць, Юзік, цябе ў такім добрым і весёлым настроі! Так, я бадзёры і весёлы, а яшчэ ў мяне ёсць план у хуткім часе стаць самым здаровым і дужым чалавекам у свеце! Так, цікава, як ты збіраешся гэтага дасягнуць? Падзяліся, калі ласк! Насамрэч, гэта вялікая таямніца! Хіба мы не сябры? Сябры? Так, і мне здаецца, гэта неяк не па-сяброўску хаваць такія веды толькі для сябе. Ну, добра! Толькі а нікому, асабліва казіку! Абяцаю! Вітаміны! І што? Як што? Няўжо не разумееце? Я з'ем шмат вітамінаў і так пасілкуюся, што стану самым здаровым у свеце. Ну, як вам ідэя? Ты хочаш з'есці ўсе вітаміны? Так! Адразу? Так, канешне! Некалькі пачак. Ой-ой-ой-ой-ой, Юзік, як добра, што ты мне пра гэта сказаў. Вам спадабалася моя ідэя, і вы хочаце ёю скарыстацца? Ні ў якім разі. Добра, што я пра гэта даведаўся свае часовай і зараз змагу цябе адгаварыць ад гэтага глупства. Ды няўжо гэта глупства стаць самым здаровым у свеце? Вы мяне здзіўляеце. Ну, ці не вы нам кожны дзень тлумачыце пра здаровы лад жыцця? Юзічак, я вельмі хачу, каб вы былі здаровы. Але павер мне, калі ласка, вітаміны ў такой колькасцю табе не дапамогуць. Хутчэй наадварот, прынясуць вялікую шкоду. Як? Я не веру. На іх жа напісана, што яны карысныя. І да таго ж яны маюць смачны пах, а гэта сведчыць пра тое, што вітаміны вельмі смачныя. Ай-яй-яй-яй, Юзічак, прыйдзецца мне цябе расчараваць. Глядзі. Калі ўважліва прачытаць інструкцыю, то можна даведацца, як правільна прымаць вітаміны. А калі ўсе і адразу, то можна моцна атруціцца і нават згубіць здароўе. Калі ласка, родненькі, ніколі не жартуйце з лекамі і ніколі самі не бярыце іх без дазволу дарослых. Ой, дзякую вам, пан дырэктар, што своечасова папярэдзілі мяне. Калі ласка. Ой, што ж гэта я? Замест здароўя атрымаў бы адну шкоду. Ой, ніколі так рабіць не буду. І сябрам сваім раскажу абавязкова, а і казіку асабіста. Малайчынка, Юзік. Слухай, а ты ведаеш увогуле, што вітаміны знаходзяцца ў прыродзе? У прыродзе? У раслінах? Так. Ой, уяўляю сабе такі дрэва, вялікае, як дуб. А на ім растуць рознакаляровыя таблеткі. А як будзе звацца такое дрэва? Дубавіт? Метадуб? Не. Справа ў тым, што многія прыродныя вітаміны знаходзяцца ў прадуктах, ў садавіне, ў гародніне, ў хлебе і нават ў сонцы. У сонцы? Так. Трэба з'есці сонца? Не, Юзічак, есці сонца не трэба. А вось заспяваць пад ім можна. Хочаш мець арліны зрок і цягліцы мацака, з'еш яечны ты жаўток, альбо выпі малака. Вітаміны А і Б не сядзелі на трубе, вітаміны А і Б не ў таблетках, а ў табе. Энергічна, каб я бег, хлебца шкіпку, мама, дай. Трохі кашы і арэх. Паляцеў я, даганяй. Вітаміны А і Б не сядзелі на трубе, вітаміны А і Б не ў таблетках, а ў табе. Каб сябе абараніць ад хвароб і дактароў, чай шыпшынай трэба піць, раз папіў і будь здароў. Каб заўжды ў гуморы быць і расці, як Гулівер. Проста сонцам трэба жыць, у сяброўстве мне павер. Вітаміны Д і Е не сядзелі на трубе, вітаміны Д і Е не ў таблетках, а ў табе. Каб і стомы нам не знаць, у салатку лі алей, а яшчэ кладзі шпінат і ніколі не хварэй.
Витамины А и Б не сядели на трубе. Витамины Д и Е не в таблетках, а в табе. Ой, пан директор, а коли я буду есть шмат садовины и городины и часто влачь на солнце, что со мной станет? Ну, ты, по-перше, будешь хутко расти, будешь прыгожим, веселым и, самое главное, здоровым. Ай, мне это подобается. Мои маленькие сябры, у меня есть пропанова до вас. Намалюйте, коли ласка, садовину ці гародніну и напишите при допомозе батьков, какие витамины есть у этих продуктах. И дошлите нам, а мы обовязково покажем лепшие малюнки у нашим веселым садку. Домовилися? До побачення! До побачення у веселым садку! Пакуль!